Як жыве чыноўніца, якая збегла ад Лукашэнкі? Якім чынам беларускія ўлады вырашаюць сур'ёзныя праблемы, а таксама што вядома пра раптоўную смерць маладога чыноўніка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся цікавыя падрабязнасці пра жыццё легендарнай паплечніцы Лукашэнкі, якая збегла ад яго за мяжу. Сёння Тамара Віннікава фігура далёкага мінулага, але ж гэтая эфектная ураджэнка стаўрапольскага края Расіі з прыходам Лукашэнкі да ўлады паспяхова ўвайшла ў адміністрацыйную эліту Беларусі. Віннікаву лічылі самым галоўным дарадцам Лукашэнкі па банкаўскіх і эканамічных пытаннях. Праўда, некаторыя топавыя фігуры і функцыянеры таго часу лічылі жанчыну выскачкай і звязвалі яе кар'ерныя поспехі з асабістымі, а не прафесійнымі якасцямі. Але як бы там ні было, зорка Віннікавай згасла даволі імкліва. Яе арыштавалі на пачатку 97-го года па абвінавачанні ў карупцыйных злачынствах. Проста пасярод нарады з Лукашэнкам яе запіскай выклікалі ў суседні кабінет, з якога павезлі ўжо ў СІЗА КДБ. Віннікава прасядзела там у адзіночцы 10 месяцаў, пасля чаго яе перавялі пад хатні арышт, адкуль яна паспяхова збегла ў красавіку 99-го года. Якраз у той час усе шукалі забітых Юрыя Захаранку, Анатоля Красоўскага і Віктара Ганчара. Таму хутка папаўзлі чуткі, што і Віннікавай больш няма ў жывых. Але яна аб'явілася ў канцы года і сама пазваніла ў беларускую дзелавую газету, расказаўшы, што уцякла ў Лондан. Віннікава дала пару крытычных інтэрв'ю і пасля засяродзілася на прыватным жыцці, цалкам сышоўшы з публічнай сферы. Але цяпер стала вядома, што неўзабаве пасля сваіх уцёкаў былая беларуская чыноўніца абзавялася добрай нерухомасцю за мяжой. У 2003 годзе Віннікава за 365 тысяч фунтаў купіла трохпавярховы дом плошчай 181 квадратны метр у лонданскім завулку Прайоры Крэсэнт. Дом знаходзіцца ў раёне Уэмблі. Ён не лічыцца асабліва прэстыжным, але і не з танных. Гэта хутчэй тыповы раён для брытанскага сярэдняга класа. Да цэнтра Лондана адтуль каля гадзіны на грамадскім транспарце. Сам дом таксама даволі тыповы. У ім 4 спальні, 2 санвузлы, ёсць летняя веранда і выхад у невялікі сад. Пачынаючы з восені 2023-го Віннікава спрабавала прадаць гэты дом. І дзякуючы гэтаму мы цяпер можам убачыць, як жыла былая паплечніца Лукашэнкі. Гаспадыня не прыбірала асабістыя рэчы ў момант, калі яе дом фатаграфавалі агенты па нерухомасці. І тут звяртаюць увагу мастацкія густы былой банкіркі. Інтэр'еры дома былі завешаныя карцінамі, на якіх можна без праблем пазнаць саму Тамару Віннікаву, маладую і чарнявую. Вялікі партрэт Віннікавай у блакітных колерах сустракаў гасцей адразу на ўваходзе. У гасціннай, прынамсі на адной з карцін, таксама дакладна можна пазнаць Тамару Віннікаву. Ці яна ж у вобразе імператрыцы справа, невядома, але выглядае, што так. Ну а падчас прагляду тэлебачання Віннікава таксама магла перакідваць позірк налева, на свой партрэт для адпачынку вачэй. Аўтарства гэтых партрэтаў невядомае, але некаторыя іншыя палотны выдаюць руку беларускага мастака Леаніда Шчамялёва. Дарэчы, за 20 гадоў дом Віннікавай добра вырас у цане. Першапачаткова яго выставілі на продаж за 960 тысяч фунтаў, але паколькі ахвотных купцоў не было, то цану давялося скідваць. У выніку ў 2025 годзе Віннікавай удалося прадаць яго за 800 тысяч фунтаў, што на той момант складала каля $1 мільёна. Ну а Лукашенко сёння займаўся самалётамі. Ён прыехаў у мінскі аэраклуб, дзе праходзяць практыку ўсе беларускія пілоты грамадзянскай авіяцыі, а таксама рыхтуюць кіроўцаў аўто для ДСААФ. Прычым, менавіта кіроўцамі аўто Лукашенко абурыўся ў першую чаргу. Единственное, о чем вас попрошу, надо ужесточать подготовку водителей. Ну вы же видите, сами взрослый человек, опытный. У нас кто уже только не ездит сегодня на автомобиле. И порой, даже я, который знаю людей, им нельзя садиться за руль. Потому что они боятся, страх какой-то, ну знаете. Затым жа яму зладзілі касмічную экскурсію, паказалі магчымасці грамадзянскіх дронаў і пазнаёмілі з маладымі пілотамі.
З'явіліся важныя навіны пра валюту. Курсы даляра і еўра ў Беларусі упалі да мінімуму амаль за 3 гады. Акрамя таго, умацаваўся курс расійскага рубля. Цяпер самы высокі цэннік на продаж даляра складае 2 рублі і 87 копеек у Альфа-банка, а здаваць валюту выгадней за ўсё у Статус-банку і БНБ банку. Яны купляюць даляры па 2 рублі і 82 копейкі. Цікава, што на пачатку гэтага года эканамісты прадказвалі адваротную карціну, што беларускі рубель аслабее і даляр будзе каштаваць ад 3 рублёў і вышэй. Але, як бачым, пакуль што гэтыя прагнозы не спраўджваюцца. Чыноўнікі прыдумалі чарговае абмежаванне для беларусаў. Цяпер рыхтуюцца змены па зваротах грамадзян і юрыдычных асоб. Як заўважылі журналісты партала «Зеркала», сярод іншага чыноўнікі маюць намер пашырыць спіс прычын, калі яны змогуць адмаўляць насельніцтву ў асабістых прыёмах. Так, напрыклад, цытата: «Калі заяўнік дапускае ўжыванне нецэнзурных альбо абразлівых слоў ці выразаў, а таксама калі маюцца падставы меркаваць, што мэтай звароту падчас асабістага прыёму з'яўляецца дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь». Канец цытаты. Ну і акрамя таго, улады хочуць дапоўніць падставы, па якіх яны змогуць пакідаць пісьмовыя звароты грамадзян без разгляду па сутнасці. Важныя перамены адбыліся ў беларускай прамысловасці. Алігарха прымусілі заплаціць, а супакойваць людзей прыязджала асабіста Наталья Качанова. Справа ў тым, што полацкі малочны камбінат прадаюць холдынгу «Савушкаў прадукт», які ў сваю чаргу належыць вядомаму беларускаму бізнесмену Аляксандру Машэнскаму. Новы ўласнік абяцае за некалькі месяцаў ператварыць старое прадпрыемства ў сучасны завод, накіраваўшы на гэтыя мэты каля 70 мільёнаў еўра. Прэзентаваць гэтыя навіны калектыву прыехалі асабіста гендырэктар «Савушкава прадукта» Аляксандр Саўчыц і старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова. Рабочых запэўнілі, што звальненняў не будзе, а тых, каго пасля рэновацыі заменіць аўтаматыка, абяцаюць перавучыць для працы на складанай тэхніцы. Акрамя таго, Качанова падкрэсліла, што перадаць полацкае прадпрыемства Савушкаву было асабістым загадам Лукашэнкі. Чыноўніца назвала такое рашэнне абсалютна вывераным, маўляў, іншых варыянтаў выратаваць завод проста не існавала. І тут варта адзначыць, што полацкі малочны камбінат сапраўды знаходзіцца ў глыбокім фінансавым крызісе. Па выніках 25-го года яго страты выраслі ў 9 разоў і дасягнулі амаль 30 мільёнаў беларускіх рублёў. Шматлікія рэарганізацыі не далі выніку, таму ў гэтым лютым Лукашенко даручыў бізнесмену Машэнскаму заняцца мадэрнізацыяй прадпрыемства. І тут важны фармат гэтай мадэрнізацыі. Машэнскаму не проста павесілі на шыю праблемны актыў, а фактычна прымусілі яго купіць, як падкрэсліваецца, па рынкавым кошце. Сумны лёс маладога беларускага кіраўніка. Сёння ты робіш фотаздымкі на лукашэнкаўскім суботніку, а ўжо праз пару дзён навіны пра цябе друкуюць у чорнай рамцы. Стала вядома, што раптоўна сканаў кіраўнік унітарнага прадпрыемства рагачоўскі МКК-сервіс Максім Бахцін. Прычыны смерці не называюцца, але ўпраўленцу было ўсяго толькі 28 гадоў. Прычым яшчэ ў мінулую суботу Максім Бахцін браў удзел у рэспубліканскім суботніку. Стала вядома, як склаўся лёс хлопца, які атрымаў другі пасля Лукашэнкі пашпарт з пагоняй. Пасля здабыцця незалежнасці ў Беларусі яшчэ некалькі гадоў працягвалі выдаваць савецкія пашпарты ўзору 1974 года. І толькі ў 94-м ужо пры Лукашэнку надрукавалі новыя пашпарты з пагоняй. Іх урачыста выдаваў міністр унутраных спраў Юрый Захаранка. Першы такі дакумент атрымаў Лукашенка, а вось пашпарт пад нумарам 2 атрымаў мінскі школьнік Юры Чарняк. Тады ў газетах пра хлопца паведамлялася толькі тое, што ён выдатнік. Мы пацікавіліся яго лёсам і аказалася, што Юрый пайшоў у навуку. Ён скончыў факультэт філасофіі і сацыяльных навук БДУ па спецыяльнасці сацыялогія і быў адным з найлепшых выпускнікоў. Потым Чарняк сам пайшоў выкладаць свой прадмет у БДУ і абараніў кандыдацкую дысертацыю. У 2018 годзе ён перайшоў у Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук, дзе стаў намеснікам дырэктара па навуковай працы. Але ў 2024 годзе Юрый Чарняк раптоўна памёр. Яму было тады ўсяго 46 гадоў.
Маштабны скандал і зварот да Лукашэнкі. Выкладчык вядомага мінскага універсітэта наракае на сабатаж і просіць дапамогі. Старшы выкладчык кафедры праграмнага забеспячэння інфармацыйных тэхналогій БДУИР Дмітрый Аношка сцвярджае, што ва ўніверсітэце асобным студэнтам даюцца незаконныя прывілеі, а якасць падрыхтоўкі спецыялістаў зніжаецца. Ён апублікаваў вялікае відэа, у якім наракае на дзеянні начальства, падрабязна разбірае ўсе хібы і адзначае агульнае зніжэнне якасці падрыхтоўкі студэнтаў. Напрыканцы Аношка звяртаецца асабіста да Лукашэнкі і просіць яго разобраться. Уважаемый Александр Григорьевич, я прошу вас взять под личный контроль происходящее в ГУИРе, обеспечить, наконец, проверки по всем изложенным фактам и, наверное, самое главное, вернуть студентам преподавателя, которому не все равно. Фаварыт Лукашэнкі заняўся булкамі і прыдумаў новую схему асвоівання бюджэтных грошай. Сумна вядомы лукашэнкаўскі сенатар Дмітрый Баскаў пашырае свой бізнес пад брэндам «Лепшы». Да таго, пад гэтай маркай выраблялі курткі, у якіх хадзіў як сам Лукашенко, так і яго прыхільнікі. Вырабляла іх фірма пад назвай «Лепшы брэнд», 80% якой належыць Дмітрыю Баскаву. Цяпер жа праект бюро даведаўся, што Баскаў зарэгістраваў юрыдычную асобу пад назвай «Лепшы хлеб», якая займаецца вытворчасцю хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў. Там лукашэнкаўскі фаварыт мае долю ў 60%. Другая фірма Баскава пад назвай «Лепшы экіпіровачны цэнтр» з'явілася ў канцы мая 2025 года. Яе профіль – раздробны гандаль спартовым абсталяваннем і інвентаром. 51% акцый лепшага экіпіровачнага цэнтра належыць самому Баскаву, і ён, дарэчы, прысутнічаў на адкрыцці крамы асабіста, але чамусьці старанна рабіў выгляд, што не мае ніякага да яе дачынення. Прычым, менш чым за 3 месяцы працы крамы фірма «Лепшы экіпіровачны цэнтр» паспела выручыць без малога 1 мільён 200 тысяч беларускіх рублёў, альбо амаль 350 тысяч еўра. Такі фінансавы поспех Баскаву забяспечыла ў тым ліку і дзяржава, перакладаючы грошы падаткаплатнікаў з бюджэту ў кішэню трэнера сям'і Лукашэнкі. Бюро праверыла тэндерныя закупкі лепшага экіпіровачнага цэнтра і высветліла, што за 3 няпоўныя месяцы 25 года фірма Баскава змагла заключыць дамоў на пастаўку хакейнай экіпіроўкі розным спартовым арганізацыям амаль на 450 тысяч беларускіх рублёў, альбо на 130 тысяч еўра. Ну а да пачатку красавіка гэтага года сума павялічылася ўжо амаль да 200 тысяч еўра. Нацыянальны банк Беларусі выпусціў унікальную манету з 12 гранямі, якая важыць 1,5 кілаграма. Такая незвычайная манета вырабленая ў гонар кітайскага календара. І калі вы хочаце купіць яе ў калекцыю, то прыйдзецца заплаціць 23 тысячы беларускіх рублёў. Намінал жа самой манеты 1000 рублёў. І так, пры патрэбе ёй можна разлічыцца ў краме ці банку, і касіры абавязаныя прыняць такі плацёжны сродак. Гісторык Ігор Марзалюк расказаў, якую дату можна лічыць днём нараджэння беларускага буквара. Да з'яўлення спецыялізаваных падручнікаў нашы людзі вучыліся чытаць па кнігах святога пісання, псалтыры і часаслове, а самы першы друкаваны буквар на беларускіх землях быў створаны яшчэ ў 1596 годзе. Але пры гэтым выданне тады не называлася словам «буквар», бо такога слова яшчэ не існавала ў прынцыпе. Кніга, аўтарам якой быў Лаўрэнцій Зізаній, называлася «Наука к чытанню і разуменню пісьма славенскага». А вось ужо назва «буквар» упершыню ў свеце з'явілася ў выданні Віленскага святадухаўскага праваслаўнага брацтва 24 ліпеня 1618 года. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.